чакаў гэтага моманту, каб сказаць гэтыя словы. Христос уваскрос! Сапраўды уваскрос! Віншуем усіх, хто сёння святкуе Вялікдзень. А тых беларусаў, у каго сёння вербная нядзеля, таксама віншуем. Думайце пра сваю душу, думайце пра веру, думайце пра Бога, думайце пра Беларусь, бо Бог клапоціцца пра нас. 5 красавіка Святлана Зянковская і Анатоль Шырвель у студыі, і мы шчаслівыя, што гонар правесці гэты святочны выпуск выпаў менавіта нам. Незалежна ад таго, што вы сёння святкуеце, пішыце ў каментарах пра тое, якія традыцыі існуюць у вашай сям'і, як Вялікдзень святкавалі вашы бабулі, як і што смачнага ставілі на стол. А я ўжо вспамінаю, як мы святкавалі з татам і з мамай. Гэты дзень пачыналася з таго, што клалі ў рукамыйнік чырвонае яечка, каб шчокі былі чырвоныя ўвесь год. Да, а потым за татам, такім цугам, я і старэйшыя браты ішлі і свянцалі гаспадарку. Ну, але не думайце, што толькі святочным настроем мы будзем з вамі дзяліцца. Цікавыя навіны мы таксама ўсе абмяркуем. І пачнём мы з палёту амерыканцаў да месяца. Але перад тым трошкі гісторыі. Праз паўстагоддзі пасля апошняга візіту Аполлона чалавецтва афіцыйна вярнулася ў вялікую гульню. 1 красавіка, акурат перад заходам сонца, касмічны цэнтр Кеннеді ў Фларыдзе здрыгануўся ад магутнасці цягі. Гэта стартавала місія Артеміда-2, самы смелы крок Злучаных Штатаў на шляху да вяртання людзей на паверхню месяца. Капсула «Арыён» з 4 смелымі даследчыкамі на борце пакінула арбіту Зямлі і ляціць па траекторыі 8 вакол месяца. Гэта першы пілатаваны палёт да спадарожніка за апошнія паўстагоддзі, а астранаўты зараз ужо далей ад дому, чым любы чалавек калісьці ў гісторыі. Зараз лёс астранаўтаў цалкам у руках законаў арбітальнай механікі. Але космас гэта не толькі веліч, але і вельмі зямныя клопаты. Нават на шляху да зорак нельга ўцячы ад офісных праблемаў. Гісторыя місіі ўжо папоўнілася кур'ёзнымі дэталямі. Камандзіру прыйшлося пераўсталёўваць файлы ў Microsoft Outlook, бо пошта адмовілася працаваць без нармальнага інтэрнэту. Куды больш сур'ёзным выклікам стала прыбіральня. Вентылятар сістэмы збору адкідаў заклініла адразу пасля выхаду на арбіту. Экіпаж разам з наземнымі службамі правёў сапраўдную аперацыю па рэанімацыі прылады, пакуль экіпаж рыхтаваўся выкарыстоўваць запасныя кантэйнеры. Астранаўт Джэремі Хансен жартаваў, што прыбіральня з дзвярыма – гэта адзінае месца на караблі, дзе можна пабыць аднаму. Наперадзе ў экіпажа 10 дзён экспедыцыі. Яны ўбачаць сонечную карону падчас зацьмення і зазірнуць туды, дзе не быў ніводзін чалавек больш за паўстагоддзя. Гэты палёт не проста тэст новай тэхнікі, гэта пачатак будаўніцтва базы на месяцы і падрыхтоўка да высадкі на паўднёвы полюс у 2028 годзе. Гэта гонка з часам і канкурэнтамі, але ў першую чаргу гэта напамін усяму свету, на што здольны чалавечы розум і адвага. Месяц чакаў нас доўга, і вось мы ўжо на парозе. Цікава, што вы думаеце наконт высадкі амерыканцаў на месяц? Пішыце пра гэта ў каментарах. А вось што пра гэта думаюць навукоўцы, нам зараз раскажа Іван Сіўцоў, кандыдат навук па рэлятывісцкай астрафізіцы. Рэлятывісцкая астрафізіца. Гучыць вельмі моцна. Добры дзень, спадар Іван. Добрый дзень. Ну і што навукоўцы думаюць наконт вось гэтай тэорыі, што кадры высадкі Аполлона на месяц былі пастаноўкай, скажем, гэта мінулая экспедыцыя была, і гэта нібыта здымаў Стэнлі Кубрык у стылі касмічнай адысеі. Гэта такая вельмі прывабная тэорыя, ось такая заговору, але яна не спраўдзіваецца, бо, давайте будем казаць пра матэрыяльныя свідоцтвы. Мы маем месячны грунт, які амерыканцы даставілі, і які супадае па ўсіх параметрах з тым грунтам, які дастаўлялі савецкія аўтаматычныя станцыі. То бок доказы ёсць. Доказы ёсць нават сугуба матэрыяльныя. Нават калі мы не будзем браць пад увагу тэлетрансляцыю, якую вялі адтуль і пра якую ніхто нікога нічога не казаў. Там доказаў вельмі шмат. Цікава, чаго ж яны не вялі трансляцыю па новай, чаго ж яны не ляталі пасля гэтага зноў. Такі вялікі перапынак. Дык ляталі ж. Яны ж ляталі яшчэ некалькі разоў. І толькі ў 72-м годзе яны
свярнулі сваю праграму. Ну, гэта было ў нейкім сэнсе такое спартовае дасягненне, бо яны якраз трэба было перабіць касмічную праграму Савецкага Саюзу, які на той момант яшчэ лічыўся такім больш касмічна адванснутай дзяржавай. Вось. І таму вось Апалон быў зроблены насамрэч. Але з такога навуковага пункту гледжання гэта праграма была вельмі карыснай, але вельмі дарагой. Вось. І таму, калі спартовая неабходнасць адпала, яны гэта свернулі. Так, глядзім, каштарысы дарагавата. Ладно, месяц пачакае нараджэння Маска. Ну, давайте звернемся до новой космічнай миссии, якая называется Артемис. У чым яе сэнс? Артемис. Не, гэта Артеміда, насамрэч. Гэта вось грэцкая багіня. Вось, а Артеміда – грэцкая багіня Луны. Месяцу. Вось мы, калі глядзім на гэтую новую праграму, тут сэнс ужо не такі спартовы, типа мы можам даляцець да Луны. А гэта ўжо сэнс такі, што мы там можам усталяваць станцыю, і вось гэтая станцыя, яна будзе нам трамплінам для дасягнення ўжо і знешніх планет нашай сонечнай сістэмы. Бо якраз з месяца стартаваць да любой планеты нашмат лягчэй, бо ў яго прыцягненне намнога меншае, чым у Зямлі. Зразумела, вось гэта і было адказ на пытанне, а чаму зноў месяц? Да? Хай бы ўжо ляцелі адразу на Марс. Аказваецца, прамежкавы этап таксама вельмі важны. А вось ўсё-такі, ну як гэта, мы практыкі, да, канешне, гэта класна паглядзець, як стартуе гэта ракета, як лятуць гэтыя людзі вакол месяца абляцець. А практычная карысць, ёсць яна ў гэтых... Вы сказалі, што ў першай экспедыцыі была практычна. Давайте трошки канкрэтызуем, што там, не знаю, грошай болей стане, матэрыялы новыя вынаходзім, тэхналогіі. Да. Ну, тут зараз яшчэ няма такіх высокіх, мабыць, прамых вынікаў. Але калі мы паглядзім, напрыклад, на праграму «Апалон», дык яна нам дала, вось, напрыклад, тую самую пену з памяццю, на якой многія зараз проста спяць, бо яна якраз найбольш добры варыянт для спання. Пена з памяццю – гэта матэрыял для матрасаў гэтых, да? Так, вось. І ён быў насамрэч распрацаваны для праграмы «Апалон» спачатку. І я думаю, што нешта такое будзе вынікам яшчэ з Артэміса. Бо усялякая вялікая навуковая праграма, яна дае такія спін-оффы ў тэхналогіі, якія спачатку нават немагчыма прадугледзець. Ну і з навуковага пункту гледжання гэта будзе натуральны прарыў. Калі будзе ўстанавана база на месяцы, там можна мець касмічны вакуум заўжды і у якіх заўгодна колькасцях. У нашу эпоху развіцця штучнага інтэлекту я так вангую, што там нешта будзе і нейкі прарыў і ў гэтай сферы, і роботаў нейкіх новых паўна выкарыстоўваць. А вот у мяне тут пытанне ў сувязі з гэтым. А чаму важна адпраўляць людзей? Хай бы адправілі пустую ракету са штучным інтэлектам на барту, там, ці, не ведаю, роботаў адправілі. А вот жывых людзей навошта адправіць? Тым больш высаджвацца не будуць, а блятуць толькі. Ну, гэта пакуль што тэст. Вось, яны будуць тэставаць, ось якраз НАСА, яно вядомае тым, што яны заўжды вельмі паранояць па бяспецы, і таму яны заўжды ідуць маленькімі крокамі, крок па кроку. Вось, таму цяпер яны не будуць адразу садзіцца на месяц, каб ізноў спартовае дасягненне аб'явіць, а яны будуць крок па кроку вось якраз рухацца да усталявання гэтай самай месячнай базы. Таму якраз гэта такія вельмі паступовыя змены. Спачатку яны узляцелі, зараз яны узляцелі і абляцяць месяц, потым яны падымуцца і будуць глядзець, як яны могуць састыкавацца з вось гэтымі новымі модулямі, якія будуць ляцець на месяц і потым падымацца з яго, бо тут у адрозненне ад Апалона ракета менш грузапад'ёмная, і таму месячны модуль ён будзе дастаўлены на арбіту іншай ракетай, яны састыкуюцца наступны раз, і ўжо
пасля наступнага разу ўжо паляцяць, і гэты месячны модуль будзе садзіцца на месяц, і яны будуць узлятаць з яго зноў-такі. То бок яны паступова, крок за крокам, этап за этапам яны будуюць вось якраз будучыню ў гэтым сэнсе. Вот так. То бок немагчыма адразу паляцець на Марс, калі не пройдзе рыхтаванне на высадкі на месяц. Ну, можна, але гэта будзе вельмі небяспечна. Вось гэта будзе якраз, ну, калі вы жадаеце спартовае дасягненне, ну, так добра, можна там і на Эверест нейкі там узабрацца за один раз. Можа нават падфарціць, і вы не загінеце па дарозе. Вось, а яны робяць якраз усё паступова, каб ніякіх такіх праблемаў вялікіх не было. Але ж Марс і месяц вельмі розныя, розная атмасфера, розныя памеры гэтых планет, тут спадарожнік планеты, там планета будзе. Ці спатрэбяцца веды, атрыманыя на месяцы, потым на Марсе? Спатрэбяцца. Бо якраз, калі вы паглядзіце на Марс, у ім атмасфера, якая вельмі разрэжаная наконт зямной, і якраз лунныя ўмовы якраз больш падобныя на атмасферу Марсу, чым зямныя ўмовы. І таму вось тое ўсё, што будзе распрацавана на месячным базе, гэта ўсё спатрэбіцца пры каланізацыі Марса. Чытаў, што адна з мэтаў гэтай экспедыцыі, ну, як бы і цяпер, і ўвогуле экспедыцыя на месяц, яна не толькі падрыхтоўка, як вы кажаце, да Марса, але і мае нейкія свае карысныя мэты. Ну, там, карысныя выкапні, рэдказямельныя металы, і ўвогуле кажуць, што гэта база будзе на найбачным баку месяца размешчана, нешта я такое чытаў. І там увогуле, кажуць, зусім іншы ландшафт. І што наконт гэтага вы ведаеце? Ну, не зусім на нябачтай. Гэта будзе, пэўна, на мяжы больш-менш паміж гэтымі часткамі. Ну, пэўна, каб сігнал захоўваўся. Каб сігнал захоўваўся, па-першае. І, па-другое, там ёсць такое вельмі добрае месца на месяцы, якое практычна 90% ўсяго часу знаходзіцца пад сонечным выпраменнем. А гэта вельмі важна, бо калі няма сонечнага выпрамення, там тэмпература падае да мінус 140 градусаў, ці нешта такое. Холадненька. Холадненька. Але гэтая штука знаходзіцца на краі кратару, і якраз такі ў гэтым кратары наогул 90% часу якраз такі цень. І там усё холадна, і там яны лічаць, што будзе якраз такі вада замарожаная. А з вады ўжо можна рабіць многа чаго і дабываць кісларод, які спатрэбіцца для базы. Гучыць вельмі казачна. Вада на месяцы. Я неяк прывык, што месяц гэта такая Сахара з перападамі тэмпературы, нічога там, ніякага вады, а там нават вада ёсць. А дзе яна там хаваецца? Ну, вось якраз лічаць, што ў гэтым цені, у гэтых кратарах яна якраз можа быць. Гэта не 100% зараз, але 90% на тое, каб што яна там ёсць. А вось давайте паговорым пра бяспечнасць. Ці гарантуюць касмічныя тэхналогіі сучасныя бяспечнае вяртанне касманаўтаў на зямлю? Ну, я не скажу, што яны гарантуюць, бо гарантаваць наогул нічога няма. Але гэтая верагоднасць намнога большая, чым у вось тых спартовых дасягненняў праграмы «Апалон». То бок зараз гэта намнога больш бяспечна. Ну, мы не бачым пакуль што такіх вялізных інцыдэнтаў, як, напрыклад, было з «Апалонам 13», ну, гэтай праграме, і я думаю, што іх і не будзе. А я вось з нецярпеннем чакаю, якую ж тэхніку яны туды даставяць, бо савецкі лунаход 1 і 2, здаецца, недзе там яны і целяпаюцца да гэтага часу, ну, кажуць, батарэйкі селі. Цікава, на чым яны будуць ганяць па гэтым месяцы. Добра, Іван, тады мы яшчэ вернемся да гэтай тэмы. З вамі вялікі дзякуй. Ну, как бы падагрэлі цікавасць, бо я таксама глядзеў некалькі гадзін. Праўда, патраціў некалькі гадзін, глядзеў, думаю, можа далятуць прямо зараз. Нагадаю пра палёт амерыканцаў да месяца. Мы размаўлялі з Іванам Сеўцовым, кандыдатам навук па астрафізіцы, рэлятавісцкай. Рэлятавісцкай? Это вам не проста так. Яшчэ больш пазітыўных навінаў у нашым наступным матэрыяле. Червоне
цёмна-аранжавага колеру, густая імгла і адсутнасць сонца. У такой амаль апакаліптычнай карціне апынулася грэцкая выспа Крыт. У сераду туды прыйшлі пылавыя масы Сахары. Хмара памерам больш за 2000 кіламетраў. Паводле сіноптыкаў, пыл рухаўся наперадзе шторму Эрмінія, які пазней прынёс у рэгіён ападкі і моцны вецер. Такія ўмовы назіраліся цягам некалькіх гадзінаў і паўплывалі у тым ліку на авіарух. Як мінімум 2 рэйсам давялося змяніць маршрут. Пылавая завеса дабралася і да Турцыі. Там назіралася дрэнная якасць паветра, зніжэнне бачнасці і аранжавае адценне неба. Асабліва пацярпелі паўднёвыя правінцыі краіны. Тым часам у іспанскім Касарысе адбылося шэсце Чорнага Хрыста, адно з найбольш вядомых велікодных відовішчаў у рэгіёне. Імпрэза традыцыйна праходзіць уначы на вуліцах старога гораду. Удзельнікі шэсця нясуць у руках факелы, а самая працэсія адбываецца амаль у поўнай цішыні, якую парушаюць толькі гукі звона. Сёлета братства, якое арганізуе падзею, адзначае 40 гадоў з моманту свайго аднаўлення. Шэсце Чорнага Хрыста застаецца важнаю часткай рэлігійнага і культурнага жыцця гораду, і штогод прыцягвае ўвагу як мясцовых жыхароў, гэтак і турыстаў. У тэатральнае відовішча ператвараецца працэсія да Вялікага тыдня ў партугальскай Бразе. Проста на вуліцах тут разгортваюцца біблейскія сюжэты прарокамі, царамі, Іосіфам, Марыяй, у руках якой боскае немаўля. Каб узяць удзел у шэсці, ў горад штогод прыязджаюць тысячы пілігрымаў і турыстаў. Калі мы, маладыя людзі, не пачнем удзельнічаць у працэсіях Вялікага тыдня, хто будзе там праз некалькі гадоў, каб убачыць гэтыя традыцыі? Яны будуць страчаныя, і было б шкада іх страціць. Удзельнікаў 750. Проста лічбы. Ёсць яшчэ аркестры і іншыя людзі, але толькі удзельнікі 24 сцэнаў ужо складаюць 750 чалавек. А ў Балгарыі да вербнай нядзелі стварылі выставу, у якой кветкі можна не толькі разглядаць, але і есці. Дзясяткі ядомых раслінаў ад звыклых да вельмі рэдкіх змадэлявалі паводле сапраўдных узораў з батанічнага саду Сафійскай акадэміі навук. Для кветкавых вырабаў кандытары выкарысталі больш за 500 вафельнай паперы, тоны цукровай пасты і шакаладу. На выставе мы можам убачыць цукровыя архідэі, вялікі кактус, зроблены з 7 кілаграмаў шакаладу, а таксама некаторыя з нашых дзікіх ахоўных відаў, такіх як дзікая пчаліная архідэя, 2 віды півоняў, якія таксама ахоўныя расліны і вельмі рэдкія ў нашай флоры. У півоняў вельмі прыгожыя кветкі. Мы таксама можам убачыць святы лотас. Паглядзець ці пакаштаваць кветкавую экспазіцыю можна да 9 красавіка. Выстава мае дабрачынны характар. Усе сабраныя ад продажу квіткоў сродкі пойдуць на рамонт аранжарэю ў батанічным садзе. Вітаю, Ярослав. Добрый день, доброй раніцы, добрый Ну, што раніцы. цікавага? Христос воскрес. Воістину воскрос. Што цікавага посцілі беларусы? Цікава. Ой, шмат чаго посцілі, але ведаеце, я так подумаў, што сёння нядзеля, Вялікдзень. Таму давайте сёння будуць толькі добрыя навіны, самыя давай. добрыя, якія я толькі змог знайсці на гэтым тыдні. І пачнем з таго, ці сядзіце вы ў трэц? Да. Такое пытанне. Я Сядзіце, люблю, так? я люблю. Ну, таму... Час ад часу. Да, я просто абазначу, што цікавостка гэтай соцсеткі ў тым, што там часта залетаюць пасты, дзе ёсць нейкая спрэчная думка, ці ўвогуле абраза, ці, напрыклад, пішуць Беларусія. Тады адразу шмат каментароў і гэтак далей. І пост залятае ў космос. Але ў беларускім трэці ёсць пэўнае выключэнне. Вось зараз я вам пакажу пост, які за 3 дні сабраў больш за 500 000 праглядаў і 25 000 лайкаў. Пост наступны. Вось такі. Мужчына, які мае 360 падпісальнікаў, выклаў фота і падпісаў іх: «Отмечали мой день рождения в ресторане в Слуцке». Усё. Ніякіх правакацый, ніякіх стейтментаў, просто фоткі гэтага мужчыны, ежы ды рэстарану. Я ўпэўнены, што калі б вось нейкая галівудская зорка зрабіла аналагічны пост, яна б сабрала менш лайкаў. Вось сапраўды. І ведаеце, самае клёвае, што беларусы ў каментарах просто віншавалі гэтага мужчыну. Пост заляцеў толькі дзякуючы дабрыні, ну я так лічу, і лепей за ўсё сітуацыю адлюстроўвае вось гэты каментар пад пастом гэтага мужчыны. Вось просто паглядзіце. Карацей, калі хочаце супакоіцца, адчуць крышачку беларускай дабрыні, знайдзіце гэты пост і атрымлівайце асалоду. Я сапраўды атрымаў. І гэта вельмі крута. Я, ведаеце, нават згадаў гэты пост пра Ігара. Можа, памятаеце, некалькі месяцаў таму таксама нічога. Ігар, я трошки п'яны. Да, і там 300, больш за 300 лайкаў тысяч. Але мы ідзем далей, і наступная навіна. У тэлеграм-канале беларускага таварыства паляўнічых і рыбаловаў апублікавалі відэа, дзе зазнялі сапраўдных
сапраўднага мядзведзя-гіганта. Яго заўважылі ў лесе Крупскага раёну, гэта Мінская вобласць, сапраўды звер вельмі вялікі. Але было б крута, калі б яго пабачылі недзе каля Смаргоні, бо, падаецца, гэты мядзведзь акурат з герба гэтага гораду. Канешне, гэты відос хутка стаў хітом, і пад відосамі было шмат каментароў. Давайте я вам самае цікавае пачытаю, я раздрукаваў. Попробуйте только причинить ему зло, прокляну. Ці вось таким. Почему его нельзя словить и в питомник какой-нибудь? Или будем ждать, покуда не начнет людей жрать? Хай будет на воле. Ну, альбо так. Где его видели? Я должен его найти и забрать домой. Ходит голодный. Мило. Чим хоче його накормити? Вялікдзень ягодами. Так, ну, бачым, да, нават такога звера хочуць беларусы прытуліць, але далей відос, які ўразіў мяне мацней за ўсё. Вось шчыра, я думаю, што ён самы моцны з тых, што я бачыў на гэтым тыдні. Ведаеце, апошнія гады вельмі папулярны такі фармат апытанак людзей у Менску, недзе там каля галерэі. Дык вось, там часта бываюць даволі прахадныя рэчы, але гэты відос дакладна не такі. Там 40 секунд, але сапраўды паглядзіце уважліва. Показывай уже. Давай. Девушка, извините, можно вас на минуточку? А что вас делает счастливой? Что я себе могу опору найти, то, что я могу просто вот так срываться и куда-то без чужого какого-то давления. Просто ну, то, как я выгляжу, но я часто буду выбрасывать, а я все равно вижу в себе какой-то набор и понимание, что мы все разные. А у вас какое-то ограничение есть? Да, я его не ощущаю в плане того, что я живу полноценную жизнь, здесь себя не ограничены. О чем вы мечтаете? Такого нетипичного, я вот мечтали читать только детей. Когда сутки какой-то валят, чтобы как бы спрашивать, мой дом не достаточно. Просто вот звонила и ко всем людям знать. Цудоўна, я бачу гэта відэо цалкам, Да, яна там- сапраўды натхняе просто. Кажа, я ўсё сама раблю, я, кажа, саберы, гатую ежу, я там маладзец. Не умнічка надта просто. добры гук у гэтага відэа, але я спадзяюся, што вы сапраўды гэта ўсё пабачылі і адчулі, бо я просто дадам, што гэтая дзяўчына вучыцца толькі ў 9 класе. Ого. І столькі мудрасці яна прадае жыцейскай. Я вельмі захапіўся такім стаўленнем да жыцця, просто брава. І калі вы шукаеце матывацыю, просто паглядзіце яшчэ раз гэты відос. І давайте скончым яшчэ адной апытанкай на вуліцы. Яна, ну, можа, не такая моцная і ўражваючая, але у канцэпцыю добрага настрою, мне падаецца, трапляе. Это важно. В какой стране меньше всего ругаются матом? В Беларуси. Не знаю, в Беларуси. В какой стране меньше всего ругаются матом? В Беларуси. Наверное, в Беларуси. Наверное, в Беларуси. Ну, надо довести, чтобы они матом Мне выиграли. кажется, везде ругают. Спасибо. Ну і добра. А вось ці пагадзіцеся вы з такім меркаваннем? Я думаю, што гэта правда. І мне здаецца, што правда, тому што беларусы спакойны, і сапраўды, каб давесці іх да мату, трэба так І пастарацца. шмат яшчэ ёсць беларускіх эфемізмаў, которые замест мата можна выкарыстоўваць, типа там халера ясна. Я просто яшчэ ў сэнсе беларускай мовы, ведаеце, такі неафіт. На жаль, большую частку жыцця размаўляў па-расейску, але калі вось перайшоў на беларускую мову, зразумеў, што ёй не пасуюць мацюкі. Вось, ну, не ведаю, такое ў мяне адчуванне, не так Не яны гучаць яны, не гучаць, не гучаць. правда. Добра, Ярослав, дзякуй вялізны за Ласка. порцию сапраўднага інтэрнэт-пазітыва. Нагадаю, наше пытанне да гледачоў сёння пра велікодныя традыцыі. Пішыце, якія маеце вы, ці збіраецеся вы з роднымі на святы, што смачнага гатуеце, там і гэтак далее, І чым фарбуеце яйкі? Бо гераіні нашага наступнага матэрыялу паспрабавалі фарбаваць яйкі паводле рэцэптаў з інтэрнэту. Паглядзім, што ў іх выйшла. А мы сейчас будем красить яйца. Будем пробовать разными способами. Вот один способ будем красить в капусте. Алина режет у нас капусту. Мы ее сейчас будем варить. Когда вот битва? Когда будет битва? Битва будет, когда мы их сварим. Я еще помню свое детство, вот уже когда мы собирались, обычно у бабушки с дедушкой, то мы катали эти яйца и, ну, как бы выигрывали. И собирались семьями, покатать яйца эти были. Вот мы кладем куркуму. Я буду готовить яичко. Только оно будет белым.
Вау. Покажи, бабуль, покажешь? У нас есть домик в деревне. И я помню, у меня какой-то рецепт был, и я замесила такой огромный тазик теста. А у меня маленькая духовочка такая была, и думаю, боже, буду целый день выпекать. Дай-ка я попробую в печке. И я растопила печку. Я помню, мне соседка говорит, что надо насыпать так муки. Если она у тебя начинает запекаться, мука просто сухая, то тогда можно пироги ставить. И я помню, я вот этот весь тазик разбросала по всяким формам, которые у меня были. Дом был наполнен таким ароматом. У меня были такие красивые булки. И я пошла по всем бабушкам раздавать им эти куличи. Вот это у нас куркума. Сейчас мы ее еще... Химические эксперименты. Не, ну еще, кстати, есть эти. Китайские. Это китайские эксперименты. Они стали больше серые. Да. О, это уже покрасилось чуть-чуть. О, а это, смотри, бабулька, как покрасилась коричневым. Итак, смотрите, вот это у нас яйца с куркумой, которые красили куркумой. Вот такого цвета они получились. Куркума. Ну, как бы красивые. И это куркума? Тоже это куркума? Да. А вот эти яйца, которые мы такой попробовали способ, как в капусте. А чай? В краснокочанной. Ну да, зеленые у нас не получились. А чай? Поэтому мы возьмем на них наклейки и наклеим. Так? А працяг гэтай гісторыі мы пабачым вельмі хутка. Але вось адна рэч фарбаваць яйкі паводле парадаў соцсетак і зусім іншае пытаць штучны інтэлект пра тое, як лекаваць хваробы, ці там як вылечыць там прастуду. Вось. Ну, ці не занадта мы давяраем гэтым чатам GPT і ці могуць парады з інтэрнэту замяніць візіт да доктара? Адказ на гэтае пытанне мы будзем шукаць разам з доктаркою Майяй Церакулавай. Вітаем, Майя. Вітаем вас, Майя, добрай раніцы. І адразу пытанне. Вось вы, доктарка, вы шмат гадоў вучыліся, маеце вялікі досвед. Ці вы карыстаецеся чатам GPT, пытаеце у яго штосьці пра хваробы, пра сімптомы? Ну, чат GPT — это очень хороший инструмент обработки информации. В медицине очень много информации. Ни один врач не знает всю совершенно медицину. Постоянно издаются новые руководства. И, конечно, я использую эффективный инструмент обработки информации для своей работы и практики. Прызнайцеся, вы з дапамогай штучнага інтэлекта скінулі вагу, бо я амаль вас не пазнаў. Калі апошні раз мы з вами сустракались, вы былі, мне здаецца, трошки больш падобнай да мяне. Здоровый образ жизни я вам порекомендую. Все время врачи спрашивают, как улучшить там иммунитет или как болеть меньше. Нужно вести здоровый образ жизни, совершенно нет никаких лайфхаков. Вот. Изменяется образ жизни, а дальше уже выглядишь лучше, чувствуешь себя. Добра, ну а з якімі задачамі тыя штучныя інтэлекты спраўляюцца добра, а ў чым яны вось саступаюць чалавеку? Есть принципиальная разница в том, как использует искусственный интеллект доктор и пациент. Вроде бы мы гуглим о болезнях, правильно? Но доктор имеет огромную базу знаний, может критически воспринимать информацию, потому что искусственный интеллект, во-первых, глючит. Во-вторых, для того, чтобы больше критически в общем люди понимали, как к нему относиться, нужно понимать, как он работает. И стандартный GPT, например, он просто, любой искусственный интеллект, он достраивает наиболее вероятностные слова, там нет на самом деле интеллекта, логики, мышления. Он из всех возможных слов выбирает тексты по наиболее вероятностной их постановке в предложении. И вот тут очень много зависит от того, где учился ваш искусственный интеллект. Я училась в медицинском университете, даже в 2. А искусственный интеллект учился в интернете на всем, что там есть. В том числе Инстаграм, все вот эти форумы гомеопатов, любителей нетрадиционной медицины и прочих последователей. Как его там был, Геннадий Малахов, да, там старенькая передача. Что-то он там огурцами, помнится, больно любил лечиться.
И вот GPT, он просто берет всю информацию из всего интернета. И если вы его спросите, а можно ли пиявками вылечить рак, он вам скажет, ну давайте, попробуем, вот я там слышал, замечательно. То есть он, ничтоже сумнящийся, выдает какие-то ложные абсолютно рекомендации, основываясь на информации, которую он нашел в интернете. Но он же еще это делает так структурированно, так логично, выстраивает, вроде все становится понятно. Нужно быть врачом. Нужно иметь опыт и знания, чтобы сказать, дружок, мы тут, короче, не туда погнали, пожалуйста, мы основываемся на этой документации, на исследованиях этого института, на вот таких рекомендациях, давай посмотрим, что американцы по этому поводу думают, а вот это международное объединение, ну, и дай мне, пожалуйста, ссылочки, чтобы я могла все перепроверить. Даже если мы спрашиваем о конкретной болезни, у меня, у врача есть достаточно знаний, чтобы критически воспринимать информацию. Ну и то, как мы используем, какие вопросы задаем, с какой целью, действительно большая разница. Поэтому пациентам настоятельно не рекомендую использовать искусственный интеллект для диагноза, для постановки себе диагноза, для того, чтобы там предположить какое-то лечение. В общем, не стоит. Лучше ходить к врачу, будет надежнее. Точно. Мгм. А якія прыклады неправільных або нават небяспечных рэкамендацый для здароўя вы бачылі падчас карыстання штучным інтэлектам? А все те же самые, знаете ли, что я видела в комментариях к Фейсбуку, например, когда спрашивает кто-то, у меня болит живот, ну вы беременны, но я мужчина. Ну то есть там может быть совершенно рандомные вещи. Он глючит. И это правда, и он безответственен. Самое мое... Я как врач, я буду рассказывать больше, видимо, о своем опыте. Я действительно много его использую. Использую его зачастую для дифференциальной диагностики. Это когда вот у меня есть предположительный диагноз, но что-то там не сходится, может, какие-то есть там возраст не подходит или там один дополнительный симптом сомнительный. И вот я спрашиваю этого GPT, какой еще может быть вариант. И я спрашиваю именно потому, что он очень любит редкие. Какие-то вот там, ну, женщина может спрашивать, например, а звонить ли мне в скорую у ребеночка, у маленького, температура 39 и сыпь. И ей GPT скажет, у ребеночка там синдром Стивенса-Джойса, он умрет через 2 часа. Тут уж точно скорую надо вызывать маме, но любой педиатр скажет ей, похоже на вирусную инфекцию. Так, малыш, перестань, у меня тут свое, извините. На вирусную инфекцию. Передавай тему привитания своему. Любой доктор скажет, что это вирусная инфекция с крапивницей, потому что если мы слышим за окном стопот копыт, это скорее лошадь, чем зебра. И если врач слышит вот такой редкий синдром, ну, мы его отметаем достаточно быстро, просто потому что у нас вот... мне не надо рассказывать вообще, что такое синдром Стивенса-Джойса. То есть я прочитала, нет, не похоже, потому что. А мама же не знает, почему не похоже. То есть для меня это просто давай мы перечислим все страшное, чтобы убедиться, что этого страшного нет. И он мне, ну, ужитечный, он мне полезен для того, чтобы просто перечислить все, о чем я могла вдруг забыть. И я вот повычеркиваю. Ну а женщина, которая вот волнуется о здоровье своего ребенка, как она вычеркнет? І вот это вот, ну, насколько это вредно? Давяраючися. Люди давяраючись тому, що прочитали, убачили в інтернетах, ютубах і так далі. Давайте трошки підсумуємо і після задам ще питання. Атрымлівається, пытаться о причинах хворобаў на базе просто питання, яке ти якби задав, ну, а небяспечна, тому що ён не може ведаць усе причини і може нешта придумати. Значить, немагчыма там про нейкія рэдкія дыягнозы таксама пытаться нема карысці. Пра што бяспечна пытаться и яким чынам формулировать пытанне, каб эта информация еще таки табе дапамагла, бо можа не дозвоніўся до консультанта, не дозвоніўся, не змог у Фейсбуку списаться з Майей Ціранкулавай. Вот як формулировать пытанне и якога кшталту яны павінны быць, каб еще таки нейкая карысць была, бо инструмент доступный. Это инструмент обработки информации. Это не врач, он не ставит диагноз, не назначает лечение. Но в чем он может помочь? Мы помним, это очень актуально для Беларуси, у врача есть 15 минут на пациента, правильно? И врач не может объяснять сложные вещи, он не может. Он вам выписал лекарство, сказал, вот такое латинское название вашего диагноза, вот на листочке забирайте, пойдите в аптеку купить. Ну и пациент вышел, он в тревоге. Он не понимает, что.
И тут, да, вот в этом случае вполне возможно и даже неплохо использовать GPT, говорить, вот у меня так метаболический синдром, мне сказали. Это что, это сахарный диабет? Это у меня будут проблемы с сердцем? Это мне зачем назначили, что такое метформин? Ну вот что-то вот спросить. И в таком чат GPT хорошо объясняет. Ну, что еще можно спросить? Он достаточно хороший, я тоже его использую в плане, если у вас достаточно большое количество медицинских средств, ну, лекарств вы принимаете, некоторые плохо совмещаются с другими просто по времени. Там они используют одинаковые транспортные белки или еще вот там просто усиливают эффект друг друга, подавляют эффект друг друга, и развести по времени, если пациент может принимать там 10-15 разных лекарственных препаратов, такое тоже случается, бывает нелегко, просто потому что это нужно как-то логически выстроить таблицу. Вот это нам нельзя с этим, вот это не... А GPT это делает прямо за 3 минуты. Так ему перечисляешь и расписание дня. Когда мы берем утром, когда в обед после еды, когда вечером. Вот тоже пациент может, если много лекарственных средств, вот это попросить развести, ну, проконсультировать после приема врача, узнать, что со мной не так. Вот, то есть использовать как инструмент информативный, не как то, что может поставить диагноз и назначить лечение. Вельмі класна вы расказалі. Дзякуй вялізна, што прыйшлі да нас у эфір. Дзякуй вялізна, што так класна выглядаеце, што перадавайце прывітанне ўсей вашай вялікай дружнай сям'і. Калі святкуеце, то са святам сёння вас, і хай у вас будзе цудоўны настрой, прыходзьце да нас у эфір яшчэ. Майя Церакулова распавяла нам пра тое, як карыстацца чатам GPT і не нашкодзіць свайму здароўю. А мы працягваем разглядаць тое, як тэхніка і тэхналогіі змяняюць наша жыццё. Навіны з будучыні з Вольгай Старасцінай. Да будучыні не гатовыя. Дакладней, не гатовая інфраструктура нашых гарадоў. Распачаўся сезон самакатаў. Для адных радасць, для іншых небяспека. Яшчэ некалькі гадоў таму электрасамакаты маглі сабе дазволіць адзінкі. Сёння ж двухколавікі сталі шырока даступны. І толькі ў сталіцы на вуліцах курсуе больш за 15 000 гэтых транспартных сродкаў. Але праблема ў тым, што нашы гарады аказаліся да гэтага непадрыхтаваныя. Улады пачалі ўводзіць абмежаванні. Нельга перасоўвацца на самакатах, напрыклад, у парках Перамогі, Чалюскінцаў і Горкага, а таксама побач з дзіцячымі садкамі. Другое абмежаванне – гэта хуткасць. У межах першага гарадскога кальца на электрасамакаце можна перасоўвацца з хуткасцю да 15 км на гадзіну. У межах другога – да 17, а ў астатняй частцы сталіцы – да 20 км на гадзіну. Электрасамакаты зручны і хуткі транспарт. Яны дапамагаюць менш карыстацца аўтамі, зніжаюць заторы і шум на вуліцах. Але разам з карысцю ёсць і небяспека. Самакаты могуць ствараць пагрозу для пешаходаў, калі ездзіць занадта хутка па тратуарах або пакідаць іх у нязручных для мінакоў месцах. Таму самакатчыкі павінны памятаць, што вуліца – агульная прастора для ўсіх. Важна не толькі думаць пра сваю выгоду, але і дбаць пра пешаходаў. А гарадскія ўлады павінны ствараць больш адмысловых дарожак для самакатаў і ровараў, як у новых раёнах беларускай сталіцы, бо за гэтым будучыня. Як наши гледачы святкуюць Вялікдзень? Ці напісалі, што цікавага? Да, былі каменты яшчэ няшмат, таму запрашаю ўсіх у чацік. Давайте высвятляць гэтае пытанне. Але давайте пачытаю, што ёсць. У нас раней усёй сям'ёй собіраліся, калі яйкі пасвенцілі. Прычым прыходзілі дваюрадныя, траюрадныя, чалавек 15 збіралася. Ну, сапраўдная свята. Разбіралі, пэўна? Это выдатна просто. Ну, да, такая сямейная, відаць, традыцыя. Далей, усе гэтыя фарбаванні яек, прыборка перад святам непасрэдна да Вялікдня маюць усё меней дачынення. Стала проста побытавай традыцыі. Ну, частка поп-культуры таксама. Якая б не была прычына для генеральнай уборкі, гэта заўжды хорошая прычына. Ну і для свята таксама. Так. Так, далей. Нічога не ведаю, успаміны пра тое, як мы хадзілі даставаць паляндвіцу на святы, такога цяпер амаль не ўявіць. О, хадзілі валачобнікі, спявалі весолы, я памятаю, гэта ў маім дзяцінстве яшчэ было. І ўвогуле, больш новыя пакаленні ўжо даўно адыходзяць ад традыцый. Я бы сказаў, што не адыходзяць, адаптуюць. То бок, ведаеце, ёсць свята, і людзі проста пакідаюць, што ў гэтым свяце падабаецца, то бок куліч,
яйкі, калі ласка. Ну, там нейкія рэчы, якія... Творожная Біцца паска, яйкамі. як Да, кажуць. все так, біцца яйкамі гэта ўвогуле. Такая забава. Да, і колькі было гэтых яек, і просто прыходзіш, а гэтыя спаборніцтвы хатнія, хто пераможа. Я сапраўды вельмі, калі праігрываў, вельмі мне было сумна. А яшчэ пасля. можна катаць яйкі, іх па жолабу такому. А любіў яйкі скатваеш. есці? Да. А што любіў больш, бялок ці жаўток? Ну, блін, яно разам добрае, мне Ну. падаецца. Тут так складана выбіраць. А колькі раней фарбавалі яек? Можна было потым тыдзень раздаваць і есці. Моя мама цэлую кош заўсёды стаяў. Не знаю, Конечно. можа, дзесятакаў 6, можа быць, было. Я яшчэ вось такое, ведаеце, разблакаванае ўспамін з дзяцінства, як проста ты заходзіш на кухню, а там усё ў гэтых кулічах. Проста скрозь маленькі, вялікі. Вось гэты пойдзем свяціць, бо ён там самы прыгожы, гэта, ведаеце, як такі паказ мод быў, выбіралі самы прыгожы куліч, яго ішлі свяціць. А мне вельмі падабалася сама пасха творожная, такая збітая, вельмі смачная. Карацей, вельмі шмат успамінам разблакавалі. Добра, дзякуй вялізны. Пішыце яшчэ, мы яшчэ вернемся да вашых каментароў, яшчэ панастальгуем разам. Ну, а мы вось прямо зараз першую частку эфіра завершым якаснай беларускай музыкай. А ў другую гадзіну распачне наш калега Андрэй Кашперскі і ягоны агляд кінанавінак. Глядзім кліп. Пролетали мимо сотни километров, миллионы лиц, которых я не видел. Кожу обдувало незнакомым ветром. Я его вдыхал, любил и ненавидел. В голове моей одна и та же схема. Ну, когда же меня выкинет на берег? Когда под ногами я увижу землю, тогда буря моих кончится истерик. Радостный и злой, раненый мечтой, но еще живой, я вернусь домой. Я вернусь домой. Человеком остаться и не быть скотом оказалось для многих неважно. То, что было, не зря, не жалею. Я все повторил бы сейчас точно так же. Помогал, не кидал, никого не сдавал. И порой было больно от вздоха. Как меня унесут с этой улицы, страшно, конечно, но мне было... Я не сдамся голодным вампирам, на дно не пойду и останусь живой. Я останусь живой и свободный, и обовязково вернусь домой. Я останусь живой и свободный, и обовязково вернусь домой. Я останусь живой и свободный, и обовязково вернусь домой. Радостный и злой, раненый мечтой, но еще живой, я вернусь домой.
Вітаю! У студії я, Андрей Кашперський. І, як завжди, я розповіду вам про кіно. Многі фільми минулого місяця мене, на жаль, розчарували. Готичний, мелодраматичний сайфай «Невеста» про невесту монстра Франкенштейна з Джесі Баклі і Крістіаном Бейлом па структуры сама падобная на монстра Франкенштейна, але пры гэтым мёртвага. Гей-драма про байкера «Заднее сиденье», на жаль, нудны, сумны і не такі правакацыйны, як можа здацца па трэйлеры і апісанні. Англамоўны дэбют польскага рэжысёра Яна Камаса на ланцугу, на жаль, апынуўся марудлівым, такім павучальным і няцэласным са спрэчным фіналам. Хаця папярэдні фільм Яна Камаса «Цела Христова» вельмі раю. Трохі распавяду. «Цела Христова» ці «Божье цяло» – гэта такі польскі аналаг Левіафана Звягінцева. Гэта драма пра 20гадовага хлопца Даніэля, які пасля выхаду з калоніі марыць стаць святаром. Але з-за судзімасці гэта немагчыма. Волею лёсу ён трапляе ў маленькае мястэчка, дзе выдае сябе за выпускніка семінарыі і займае месца хворага пастара. Вельмі моцнае, правакацыйнае і эмацыйнае кіно, якое прымушае задумацца пра прыроду веры і даравання. Мы бачылі шмат гісторый пра самазванцаў, аднак рэжысёр Ян Камаса працуе на нейкім вельмі глыбокім, амаль сакральным узроўні эмпатыі. А галоўнае тут акцёрская ігра. Цудоўны акцёр Барташ Беленя выдае захапляльны эмацыйны перформанс. Дарэчы, прэм'ера фільма прайшла на Венецыянскім фестывалі 7 гадоў таму, а пасля ён быў намінаваны на Оскар як лепшы замежны фільм. Я вельмі раю глядзець «Божье цяло». Тут не толькі беспрасветная драма, але яшчэ ёсць і смешная, і рамантычная, і трылерная, філасофская, і нават крыху містычная ў фінале. Але шмат хто, мусіць, ужо і так глядзеў гэты добры фільм. А што па навінках? До конца минулого месяца, сакавіка, подвезли два добрыя фільмы на 7 з плюсам, пра якія, я ўпэўнены, будуць гаворыць увесь красавік. Першы – гэта сямейны, максімальна мейнстрымны, фантастычны фільм з любімчыкам публікі Райаном Гослінгам і трохі нягеглым назвам «Project Hail Mary», то бок «Проект Аве Марыя». Гэта такі добры, няшны, пазітыўны інтэрстэлар ад аўтараў фільма «Марсіянін». Райан Гослінг прачынаецца ў касмічным караблі і не памятае, як ён туды трапіў. Астатнія члены экіпажа загінулі, і ён паціху ўспамінае, што ён ляціць у суседнюю зорную сістэму, каб зразумець, як выратаваць чалавецтва. У гэтым фільме шмат глупстваў і навуковых дапушчэнняў, але зробленых спецыяльна, і для такога жанру падлеткавай навуковай фантастыкі гэта цалкам нармалёва. Фільм забаўляе касмічнымі разнакаляровымі прыгажосцямі, асабліва ў IMAX, гумарам, і нават Райан Гослінг не раздражняе сваім беспрасветным аптымізмам. Праект «Аве Марыя» пра сяброўства паміж чалавекам і іншапланецянінам. Калі для вас жанр сай-фай гэта хутчэй ранні Спілберг, чым пафасны Нолан, то вам сюды. Асабіста для мяне гэта фільм на 7, але, у прынцыпе, вы без маіх парад самі паглядзіце гэты блокбастер, таму што ён ужо сапраўды ўвайшоў у топ лепшых фільмаў года. А ў мяне для вас застаўся апошні фільм. Самы спецыфічны, самы трэшавы, крывавы, шалёны і хуліганскі. Увага! Упершыню ў студіі раніцы «Exploitation Movie» «They Will Kill You» «Яны цябе заб'юць». Зараз я раскажу апісанне, а вы ў каментарах паспрабуйце адгадаць назву ўсіх фільмаў, на якія гэта апісанне і сам фільм спасылаюцца. Дзяўчына адпраўляецца ў рэйд з мачэты напервэз у элітны гатэль, у якім не адбываецца нічога добрага, каб знайсці і выратаваць зніклую сястру і ўцячы прэч. Але там пачынаецца пекальнае пекла і ўсё усюды і адразу. Дзяўчыне даводзіцца ад заходу да світанка змагацца з незабівальнымі таўстасумамі, каб не наступіў армагеддец і мір не ператварыўся ў планету страху. Чыстае падлеткавае кіно. Рэжысёр і сцэнарыст Кірыл Сакалоў проста захоплена горача і апантанна гуляецца ў цацкі. Дурны сюжэт, трэш і драчкі, усё, чаго нам часам так не хапае. Гэта ўсё было пра замежнае кіно. А чым жывем мы, беларускія кіношнікі? Зараз вам распавядзе мой калега Максім Швед. Фестываль «Нефільтраванае кіно» – гэта ініцыятыва беларускіх кінематаграфістаў, якая паўстала больш за 10 гадоў таму, як альтэрнатыва традыцыйным класічным фестывалям. У гэтым годзе гэта ўжо яго 12-я эдыцыя, якая праходзіць у розных гарадах Еўропы, у тым ліку і ў Варшаве ў кінатэцы. А ці я здольны бачыць кожным пудзеле чалавека? Асноўная ідэя фестывалю «Нефільтраванае кіно» – паказваць кіно без жорсткага адбору і нейкіх фільтраў. Тут няма конкурсаў, няма журы, няма ўзнагарод.
Witamy wszystkich na festiwalu filmowym bez filtrów. Сёлетняя тэма скрозь гукі і спевы сірэн. Яна прысвечана стану, у якім мы зараз жывём. Шмат шуму, шмат трывогі і спроба ўсё ж такі неяк у гэтым разабрацца. Праграма фармуецца як адкрытая падборка, дзе побач могуць існаваць і прафесійныя, і аматарскія працы. Сёлетні выпуск у Варшаве прайшоў у фармаце некалькіх праграм кароткага метру. У праграме дзесяткі работ з розных краін, але значная частка гэта беларускія аўтары і праекты, звязаныя з беларускай тэматыкай. Напрыклад, можна ўзгадаць фільм польскай рэжысёркі Монікі Клімкевіч-Дудзец «Нічога са мной не бойся», які распавядае пра беларускую і польскую мяжу. Другі ключавы блок называецца «Пад ціскам», і ён прысвечаны таму, як знешнія абставіны ўплываюць на чалавека. Сярод іншага там можна паглядзець фільм Андрэя Кашперскага «Свінгеры» і фільм Мікіты Лаўрэцкага «Аўтапартрэт ва ўзросце 30». Паказы на нефільтраваным кіно зазвычай суправаджаюцца абмеркаваннямі, і гледачы могуць наўпрост паразмаўляць з аўтарамі, і гэта адзін з ключавых прынцыпаў фестывалю. Не толькі паказ, але і заўсёды дыялог. І, напэўна, галоўнае адрозненне фестываля нефільтраванага кіно, што ён не спрабуе абраць лепшае. Ён проста фіксуе стан кіно. Гэта не пра конкурс, гэта не пра вынік, гэта пра магчымасць паглядзець кіно без фільтраў. Раніца з Белсатам у эфіры, і ў студыі Анатоль Шырвель і Святлана Зелянковская. І наша наступная тэма – вяселлі. Пра тое, як беларусы ладзяць вяселлі, якія вяселлі ў трэндзе, у сучасных маладых. Пра ўсё гэта нам распавядзе івэнт-прадзюсарка Любоў Шыбаршына. Вітаем вас у нашай студыі. Дзень добры. Добрай раніцы, даражэнька. Ну, дык усё-такі вот беларускія вяселлі, яны неяк адрозніваюцца, іх адразу, вот там, не знаю, у тиктоку глядзіш, о, гэта беларусы святкуюць, ці не? Нет, нет. Ну, в целом есть разница между польскими свадьбами и белорусскими. Немножко другие традиции. Не критичные, но и порядок проведения. И как бы на наших свадьбах огромную роль играет ведущий, который создает атмосферу. Есть вот эта вот разница. Но в целом я бы сказала, что разницы особой нет. А як давно вы ў гэтым бізнесе? Як давно вы ўжо замужем за гэтым бізнесом? В ивенте 20 лет, а свадьбами я занимаюсь, ну, уже 15 там. Гэта стаж. Гэта шмат. Ну, так ўсё-такі, вот, ну, допустим, знешне там не адрознішь, ну, але ж шмат грошай беларусы тратят на вяселле, ці не? Так, в параўнанні з іншымі. Ну, смотрите, я считаю, что этот вопрос не совсем корректный, потому что, когда спрашивают, сколько провести свадьбу, я не могу дать точного ответа сразу. Який у вас есть бюджет, звучит? Да. Наверное, больше начинается с того, а что вы хотите и сколько у вас будет людей. Потому что достаточно большую часть в бюджете занимает банкет. И поэтому 10 человек и 50, ну, разница все-таки есть, да. Но зараз бывают веселье на 300 человек белорусов? Нет, нет. У белорусов в принципе таких, наверное, свадеб и не было никогда. Ну, 100-150 это уже прям большой круг родственников, когда пригласить. 300, 400, 500 это другие истории, другие народы, национальности, да. Вот. А што ў трендзе насамрэч? Сціплыя вяселлі зараз ці такія раскошныя? Наверное, вот последние лет 5-6 часто делают такие камеральные свадьбы, ну, 10, 20, 30 человек. А в эмиграции, естественно, тоже это всегда камеральное, потому что не все люди могут доехать. Но есть кто хочет сделать и большие праздники, пригласить максимально всех. Тут нету такого, знаете, в свадьбах нету прям трендов на количество человек. Скорее есть тренды, может быть, на декор, на стилистику, на какую-то тематику. Но люди же приглашают... Я считаю, что на свой праздник надо приглашать тех, кого ты реально хочешь видеть. Но опять же, клиент всегда прав.
Если он хочет 150 человек, окей. Ну вот, до речі, про всегда прав, і модно, ці не модно. Мені здається, лепш за ўсё про гэта так рассуждаць, абмяркоўваць гэта на прыкладах. У нас ёсць фатаграфіі з вяселлю, мы іх зараз пакажам, і вы нам скажаце, гэта модна ці не модна. Да, фотографии вось будут на стене у нас. Ну, в целом это классика, ну, с какими-то цветными элементами, очень красивая площадка, очень красивые круглые столы, это всегда очень красиво. Ну, я бы сказала, что, наверное, клиенты просто захотели добавить ярких акцентов в своей свадьбе. Ну, это очень красиво, да. И круглый стол, это ж еще и супроть забабону, что не сядися на острый кут, бо не выйдешь замуж, ты не женишься. Не знаю, я сидела и на острых углах прекрасно, и выходила замуж. Что тут у нас? Слушайте, здесь очень прекрасная арка. Не могу сказать, что она трендовая, но это одна, наверное, из самых любимых форм, когда люди не хотят классическую арку, просто там прямоугольником, квадратом. Но единственный минус, что задний фон выбран не очень. Ну, возможно, локация не позволяла. А мне вельми сукенка невеста. Да. И бант сзади, это очень красиво. Что мы тут бачим? Вот я бы по этой фотографии сказала, что клиенты вообще супер молодцы, потому что они уделили внимание свету, каким-то спецэффектам на локации. Это очень важно, потому что это создает атмосферу. Такие Голливуд. Это атмосфера. Вот я не совсем это Голливуд, знаете. Голливуд это совсем уже когда очень много всего и да. Дорожка. Вот, да, все эти вот моменты. Но в целом, да. Ну, то есть я всегда рада клиентам, которые понимают, что техническое оснащение тоже очень важно для мероприятия. Слушайте, ну и там была невеста пригожая. А вот что это? Ой, это вообще просто чудесно, потому что классика — это всегда, и белый цвет — это всегда прекрасно. Особенно на фоне воды, особенно когда такая прекрасная локация. Не знаю, где это, даже попрошу, чтобы мне скинули, чтобы выяснить. Вот, это действительно очень красиво. Но классика бывает иногда дорогая. А вот это я бы сказала, что, возможно, это была свадьба для двоих. Когда ребята просто взяли фотографа, возможно, оператора, и сделали для себя красивый праздник. И такие фотографии, они... Вот это тоже вот про свадьбы, атмосфера и воспоминания. Такие фотографии — это про эмоции, про воспоминания. Можно подумать, что яны так и познакомились в свой час, и он ехал, и подвез я, и так вот. Слушайте, ну в свадьбах есть свои истории, и как бы я как организатор совместно с ведущим иногда стараемся эти истории вплетать в саму концепцию свадьбы. Потому что свадьба — это семейный праздник. І все ж таки, колькі прыблізна каштуе вяселле, напрыклад, давайте параўнаем там на 30 чалавек і на 100. Явно у света, які у мяне ёсць невеста на выданні. Звяртайцеся. Слушайте, ну смотрите, мы можем взять и 30, и 100, и взять бюджет в 15 тысяч евро. Ну, будем ориентироваться, например, на Европу. Хотя Беларусь сейчас считает в долларах, ну, плюс-минус, и сделать и то, и то. Вопрос в том, что если мы берем 30 человек и 15 тысяч евро, то, скорее всего, это будет очень хороший пул подрядчиков высокого уровня, ведущий, фотограф, оператор, декор будет очень выдержанно сделан правильно, так, как мечтает невеста. То есть из этого можно сделать сказку. Возможно, получится добавить какие-то спецэффекты. Если это 100 человек, то это будет очень такая стандартная свадьба, где люди расписали в ЗАГСе, приехали, и мы просто кушаем, пьем, и ведущий проводит какие-то активности. И танцы, и драка еще в бюджете. Ну, вот вы знаете, у меня не было драк на свадьбах. Так понимаете? Да. Добре, а вот каб узяли кредит, ці була б драка. Ну, на самой справе, ці трэба браць, ці варта браць кредиты на проведение веселья? Як специалист, вы по договору? Нет. Я отговаривать буду однозначно. Потому что, ну, это все-таки, да, люди хотят сохранить свои воспоминания, сделать праздник. Это важно. Это начало семейной жизни, но любой семейный праздник очень важен. Но брать кредит нет. Ну, я считаю, что это неправильно. Лучше уменьшить количество человек, лучше сделать свадьбу для двоих. И такие свадьбы я тоже делала для двоих. Но кредит нет. В отношении свадьбы для меня это очень странная позиция. А вот что отбывается на веселье для двоих?
Ну, обычно, да, обычно выбирается очень красивая локация. Это может быть регистрация, где присутствует регистратор, там, пара, которая произносит клятвы, фотограф, который оставит воспоминания об этом моменте, какая-то фотосессия, и потом вечером такой ужин романтический на двоих. Но в отношении свадьбы именно для двоих очень большое внимание уделяется именно локации, чтобы действительно это было прям волшебное что-то. Это сказка. Ці можа ў некую краіну іншую паехаць. Можно, да. И очень многие так и делают, что они как бы едут, берут с собой специалистов, ну, то есть небольшая компания, скажем, которая отправляется. Хотя и в Польше есть очень красивые вот, допустим, там сядзіць парочка и уже плануе, так, хочется вяселля. Вось, як бы вы параілі, калі ім трэба ці не трэба, у якіх выпадках трэба, а у якіх выпадках не трэба звяртацца у ивент-агентства, нехта хоча там сам провести своими силами? Ну, смотрите, самое главное, наверное, избавить людей от каких-то координационных, организационных моментов в день мероприятия. У меня были ребята, и есть такие, которые обращаются только за координацией. То есть в день мероприятия я координирую полностью процесс, чтобы пара не занималась там каким-то нивелированием форс-мажоров, чтобы им не звонили, их не трогали, они только отдыхали. А есть люди, которые реально очень заняты, и у них не будет времени на поиск локации, на поездки, на согласование каких-то нюансов со всеми подрядчиками, потому что, ну, скажем, если брать среднюю свадьбу, то на ней работает в целом, если брать всех официантов, там, уборщиков, ну, в среднем человек, наверное, 30-40, то есть обслуживает мероприятие полностью. Ну и представьте, что весь этот пул, это надо как-то координировать день свадьбы. Ну, как бы я не думаю, что какая-то невеста хотела бы, вместо того, чтобы наслаждаться своим праздником, решать вопросы, а когда там горячее вынесут. Конечно, с точки зрения моей работы, я бы хотела, чтобы люди обращались, снимали с себя полностью какую-то даже ответственность и просто наслаждались подготовкой. Я хотел, каб прагучала гэта вось фраза, што нават калі гэта вяселле для двоих, квалификованный ивент-менеджер дапаможа. Есть просто нюансы, которые все будет быстрее, проще. И какие-то, например, если человек выбирает даже пара для двоих какую-то локацию, профессиональный ивент-продюсер, там, ивент-менеджер, он сможет объяснить плюсы и минусы этой площадки. И гэтага дастаткова. Ваш бизнес не нуждается в рекламе, да? А вось ці ёсць адметнасці з вяселляў в эмиграции, эмигранты, белорусы-эмигранты, какие на веселье проводят? Слушайте, ну ничего на самом деле не изменилось. Все хотят праздник, все хотят получить удовольствие, увидеть близких. Могу сказать точно, в Польше в разы больше очень красивых мест, ресторанов, палаццев, очень. И это радует и меня, и моих клиентов. А як быць з роднымі, якія ў іншых краінах? Ну, смотрите, два варианта. Либо делают визы, трудно, мы знаем об этом, трудно, но делают. Может, Zoom якія? Сейчас расскажу. Вот. Либо у меня были варианты, мы проводили свадьбы в Грузии, куда проще прилететь из Беларуси. И мы проводили свадьбы в Грузии. Да, и зумы тоже делают. Подключают, например, на важный момент регистрации брака, подключаются. У меня ребята регистрировали брак в Юте в США. Есть такая возможность у белорусов онлайн зарегистрировать брак в Юте. У мормонов? Тут уже нюансы не знаю. Вот. И подключались к Zoom к этому во время регистрации также их друзья и родственники, которые находились не в Польше. Вот. Это, тоже такой интересный момент. Ну и мы же не можем не обмянуть тут вельми заўважнага беларускага жаніха Романа Протасевича. Вось ён плануе выдаткаваць каля $6000 на вяселле. $6000. Гэта ўвогуле реалістычна для Беларусі, для Менску? Опять задам, а сколько человек? Варта. А мы не ведаем. Мы нас не кликали. Ну, слушайте, если это будет ужин на человек 10,
то это можно сделать красиво, очень красиво. В Минске и под Минском есть красивые локации для таких мероприятий. Можно сделать, да, красиво, элегантно, стильно и душевно. Если это будет 50 человек, то это будет столовая. Ну, как бы по-другому никак. Ну, цены в Минске на банкет в хорошем месте и цены в Польше, они не сильно отличаются. Поэтому, то есть мы просто берем и делим 6 тысяч, там, не знаю, ну, в среднем, там, например, $100, да? Вот. Ну и все, вот мы только поели, если там 50 Это человек. не улічваючи сукенку, напевно. Ну да. То есть... это, ну, как бы, ну, может, человек будет кредит брать, это 6 тысяч накопления, а остальное кредит. А вы не рекомендуете брать я не кредит, рекомендую. поэтому ему треба было собирать не 6, а 6. Не, ну, он может рассчитывать, что гости еще принесут, и он просто в конце свадьбы рассчитается с ведущим, я ж как бы, да. Жанитесь и выходите замуж. Аккурат пост заканчивается, вось Великдень один, Великдень православный будет, и там уже можно жениться и выходить замуж. Дякую вам вялікі за розмову. Спасибо. Нагадаю, з нами Дякую. була івент-продюсерка Любов Шибаршина. А мы зараз вяртаемся до наших дзяўчат, якія, памятаеце, фарбуюць яйкі. Паглядзім, што ў іх там атрымалася. Моя мама всегда учила после того, как в луковой шелухе она покрасила яйца, и уже она доставала их, и мы садились, каждое яйцо протирали так слегка-слегка растительным маслом. И оно тогда такое было блестящее, как покрытое лаком. Кстати, помню, когда мы были с Машей маленькими, у нас у бабушки, у нее была такая квартира была, и там был такой небольшой участочек, и она нам туда яйца прятала шоколадные. Мы должны были их искать. И мы с Машей вот так вот искали, ходили. И бабушка говорит, нет, еще одно яйцо осталось. Моя бабуля говорила, вот когда на Пасху ходит на кладбище, она говорила, все, не приходите ко мне на Пасху, приходите ко мне только на Радоницу. И я помню, когда я последний раз была на могилах своих родных, настояла 6 поколений. Бабуля? Да. Пациент. Нет, как-то пациент не очень, наверное. Тоня наша вот в 10 лет, она как бы сходила нам рано утром, я не знаю, в 6 утра вышла, чтобы сходить в церковь, осветить эти куличи. Родители, я вам принесла куличи и соль. Тоня, а ты можешь мне сказать, как вы отмечали Пасху в колонии? Да мы не отмечали Пасху в колонии. Наверное, в 24-м году на Пасху нам начали давать яйца утром. Это одно яйцо было на человека. И было оно окрашенное красного цвета. И все. В церковь нас не пускали. Здоровья, конечно, всем белорусам я хотела, чтобы мира, чтобы исполняли желания, чтобы была гармония, в первую очередь, с самим собой. Я бы пожелала веры в себя, вот, чтобы не сдаваться. Я за всего. И бороться. Ты почему пожелала? Всего. Всего, а что всего? Всего хорошего. Да? Чтобы мечта не исполнялась. Чтобы мечты исполнялись. Ну да. Тоже хорошее пожелание. Вы глядите «Раніцу з Белсатом», і мне вельмі прыемна прэзентаваць вам нашу новую рубрыку. Побач са мной Кацярына Кучук. Яна б'юты-тэрапеўтка і касметалагіня. Сёння Кацярына распавядзе нам пра тое, што варта змяніць у даглядзе за скураю ўвесну. Так, добрый день. Ну, по-перше, хочу сказать, что пришла весна, конечно же. Мы все пережили такую суровую зиму, сапраўдную зиму. И это, безумоўна, адбілася і на нашым стане, на здароўі, на ўсім. І у весну
калі казаць пра скуру, пра касметалогію, вельмі важна ведаць нюансы, і што трэба рабіць, што трэба змяніць. Фактычна, што трэба змяніць? Трэба вярнуцца да таго дагляду, якім мы карыстаемся, што мы робім звычайна ў цёплы перыяд году. Якія акцэнты? Галоўныя акцэнты на тым, што пасля зімы наша скура, яна чуллівая, так, стомленая, мала вільгоцця, яна раздражнёная. І для таго, каб это все прадухіліць і зрабіць так, каб яна зноў была у добрым стане, трэба абавязкова увільгатняць. І увільгатняць вельмі важна, каб это рабіць зранку. З самага ранку, як мы прачынаемся, як мы ўжо робім нашы все ритуалы касметалагічныя працэдуры, каб мы на гэтым рабілі акцэнт. Вось. Акрамя гэтага вельмі важна, каб мы давалі абарону ад сонца. Ну так, з'явілася больш моцнае сонейка. Бо ўзіму сонца не было, фактычна, і мы трошачкі привыклі да таго, што жылі ў такіх трошкі прыцемках. Вось. Якім чынам мы робім, якім чынам мы абараняем ад сонца, гэта, конечно же, SPF. Да, SPF... Раскажыце больш падрабязна пра SPF, бо не ўсе разбіраюцца ў іх. Так, перед тым, як раскажу пра SPF, яшчэ зраблю акцэнт, што трэба рабіць увагу на антиоксідантных сродках таксама. Акрамя SPF, не забываць ужываць у сваім даглядзе антиоксідантныя сродкі. Про SPF, что такое? Антиоксидантные сродки, это что такое? Это с витаминами? Так, фактично с витаминами для скуры. То бок гэта такія рэчывы, як вітамін С, як ферулавая кіслата, як ресвератрол, такія самыя асноўныя антиоксиданты, якія таксама абараняюць і даюць нашай скуры моцы быць прыгожай. SPF это Sun Protection Factor, перакладаецца з ангельскай мовы. Гэта тыя рэчывы, якія абараняюць, фактычна абараняюць ад сонца і ад выпраменьвання, шкоднага выпраменьвання сонца. Таму што ў сонца ёсць два асноўных такіх выпраменьвання фактары, это А і Б, да, як бы прамені, якія шкодзяць. Калі Б прамені, яны па большай частцы шкодзяць тым, што ідзе апёк, можа быць онкалогія, ідзе такое прямое пашкоджанне скуры, то прамені А, яны больш уздзейнічаюць так патаемна, то яны глыбей пранікаюць, але яны якраз і прыводзяць да таго, што нам не всім не падабаецца гэта старенне скуры, гэта дрэнны выгляд і так далей. І вось трэба пра гэта абавязкова памятаць і для гэтага і ўжываць сродкі з SPF-фактарам. А вось як выбраць, які SPF табе пасуе? Тут важна памятаць першае, якая ў цябе скура. І для таго, каб выбраць правільна, трэба разумець, якую ты маеш скуру, ці яна чуллівая, ці яна тлустная, ці яна сухая. Ці яна больш белая. Дакладна. На што гэта ўплывае? Гэта ўплывае на выбар в кансістэнцыі тых сродкаў, якія будуць. Акрамя гэтага, на фактар SPF абароны, які будзе выбраны. Фактары, самыя такія вядомыя, самыя папулярныя, якія, думаю, што все ведаюць, это 30 і 50. Насамрэч, розніца паміж імі ў абароне невялікая. То бок SPF 30 ён абараняе на 97%, а SPF 50 на 98%. Так, ёсць нават такія SPF, ёсць нават SPF 100. Это для такіх асаблівых выпадкаў, калі ёсць нават на 100%, так? Яны таксама, я скажу, на 99, не на 100, недзе на 99. Але што я хочу сказаць? Вельмі вялікі выбар SPF, вельмі яны розныя. Яны дзеляцца фактычна на фізічныя, на хімічныя, на прыродныя ёсць такія. Ёсць SPF, якія прыродныя рэчывы самі па сабе абараняюць. Часцей за ўсё ёсць камбінаваныя сродкі. Але вельмі важна яшчэ не то, што вы выберете в якасці SPF, а то, як вы наносіце і в якой колькасці наносіце. Дарэчы, я хацела запытаць, а як правільна наносіць SPF на скуру? Ну, па-першае, конечно же, на умыты твар зранку, на увільгатнённую скуру ўжо, таму што SPF можа трошки падсушваць насамрэч, таксама даваць асабліва фізічныя фактары, з фізічнымі фактарамі гэтыя сродкі. І што яшчэ вельмі важна, колькасць. Таму што вельмі шмат
людей ігнарує, і є такий момент, якби, можна сказати, самовнушення, що коли написано 50, то гэта значыць, што все, абарона высокая. Я уже не кажу про 100, калі є фактор 100. Але насамрэч не. Абавязкова важна колькасць. Ці можна паказаць, як наносіць на скуру SPF? Так. Правильно наносить мы берем вот тут прыклад крема с SPF. Давайте нанесу. Так. Колькасць павінна быць прыблізна такіх 2 вялікіх таких ось кулькі. О, такія вялікія на твар. Так, прыблізна. Я нават вот і разносіць, можете разносіць по руце. Я нават прыблізна покажу. Такі тоўсты слой. Толстый слой. В тым-то справа, что достатково толстый слой. Сродки SPF бывают разной консистенции, то есть некоторые ложатся лепш, якби простей, некоторые ложатся больше плотно. Для того, каб запомнить, приблизно пол чайной лыжки, это вот такая колькасць павінна быць. Ці на руках... Не размазывается. Гэта ж рука. Мы кажем про твар, мы не забываем, что у нас есть зона декольте. Мы так добренько, як бы не шкадуючы, гэта все размазваем і робім. Дякую. Вось. Дзякуй вялікі. З намі была б'юты-тэрапеўтка, касметалагіня Кацярына Кучук. Будзем все абараняцца ад сонейка ў гэту весну, а мы працягваем экскурсам у беларускую гісторыю. Чым займалася моладзь у тыя бурапенныя часы, мы ўжо распавядалі ў выданнях пра цётку, Ластоўскага, Івановскіх і шмат каго яшчэ. Гурткі, тэатральныя пастаноўкі, касы ўзаемадапамогі, падпольныя сустрэчы, выданне кніг і друк газет. Дзесьці паміж усіх гэтых актыўнасцяў і здарылася гісторыя са сцягам. Пачатак 1917 года, Петраград. Душэўскі узгадвае пра гэту сітуацыю вось так. Цікава адзначыць, што беларусы лічылі сваім дзяржаўным сцягам такі ж сцяг, як і літоўцы. Гэта значыць белы вершнік на чырвоным фоне. Але нацыянальнага сцяга тады яшчэ не было. І мне прыйшлося зрабіць некалькі праектаў нацыянальнага сцяга, адзін з якіх быў прыняты, а менавіта белая, чырвоная і белая палосы. З гэтага часу гэты сцяг і з'яўляецца беларускім нацыянальным сцягам. Праблема ў тым, што гэтую гісторыю мы ведаем толькі ў аповедзе самога Клаўдзія Душэўскага. І па факце нібыта ўсё сходзіцца. Першая дакладная фіксацыя чырвона-белага сцяга – гэта сакавік 1917 года. Мы ведаем, што гэта падзея была звязаная з Петраградам і беларускай моладдзю ў Петраградзе. Душэўскі быў адным з кіраўнікоў беларускай моладзі ў Петраградзе. Ён быў малады, але аўтарытэтны, дасведчаны чалавек з архітэктурнай адукацыяй. Таму тое, што яму моглі такое даверыць, выглядае абсалютна лагічна. Але, на вялікі жаль, гісторыя заўсёды патрабуе фактычнага пацверджання той ці іншай падзеі з двух крыніц. Тут маем толькі адну. Таму да гэтай гісторыі застаюцца невялікія пытанні, якія, спадзяемся, з цягам часу знойдуць свае адказы. Вельмі шмат сёння добрых і нават вясёлых тэмаў. Але калі вы думалі, што зусім застанемся без сур'ёзных размоваў, дык не. Бо да нас завітаў старэйшы навуковы працаўнік даследчага цэнтру Бюрок, эканаміст Зміцер Крук. Вітаю, Зміцер. Добрый день. Добрый день. Зміцер, недавно в своем огляде вы написали, что белорусская экономика скочивается до 1-2% росту. Вы назвали это стагнацией, что моцно ударить по белорусах. Здаецца, тут есть про что поговорить. Так все-таки 1%, 2%. Чему это дрэнна? Все-таки як а рост, хоть и малюсенький, не? Трэба разумець, што па ўзроўні дабрабыту мы даволі значна адстаем ад суседніх краінаў. Перш за ўсё, якасці эталону я разглядаю Польшу і Літву.
Таму што я не бачу ніякіх фундаментальных фактараў, чаму Беларусь павінна адставаць ад іх. А гэтыя краіны, па-першае, яшчэ раз падкрэслю, яны ўжо знаходзяцца на значна вышэйшым узроўні у дачыненні да Польшы, напрыклад, дзесьці на 40% дабрабыт вышэйшы, і яны растуць хутчэй. Ну, адпаведна, калі беларуская эканоміка будзе расці з такім тэмпам 1-2%, гэты разрыў паміж суседнімі краінамі і Беларусю будзе толькі ўзрастаць. А як гэта ўплывае, ну, мы маглі пабачыць это ўжо з 2012 года. Это не тое, што я кажу, што штосьці здарыцца вельмі страшнае, небяспечнае наперадзе. Гэта фактычна ўжо адбываецца 15 гадоў, калі наша эканоміка пачынае адставаць. І ў гэтым выпадку вось гэтае адставанне, гэтая стагнацыя, яна будзе ўсё больш небяспечнай, напрыклад, з пункту гледжання адтоку чалавечага капітала. Людзі будуць бачыць, што зарабіць і годныя умовы існавання сабе забяспечыць значна лепей і прасцей у суседніх краінах. Але ж апошнім часам, нягледзячы на дрэнныя прагнозы, заробкі ў Беларусі раслі і ніякага калапсу не было. Вы кажаце, стагнацыя, а калі беларусы адчуюць гэтыя наступствы? Ну, мне падаецца, якраз такі 25-й і ў большай ступені 26-й год будзе такім водападзелам. Насамрэч, вы вось даволі важную рэч падкрэслілі, тое, што апошнія гады так эканоміка пэўны рост дэманструе, вось асабліва 23-24 год, але пры гэтым заробкі, рэальныя доходы людзей выраслі значна больш. Ну, напрыклад, магу даць лічбы, калі вось па ўзроўню ўсёй эканомікі ВУП вырас у параўнанні з дасанкцыйным даваенным перыядам дзесьці на 6%, то заробкі выраслі больш, чым на 40%. І гэта так, насамрэч, падпітвае такі спажывецкі аптымізм. Ну, чаму гэта адбылося? Літаральна два словы. Я думаю, што відавочна, это ўжо шмат дзе абмяркоўвалася, гэта такі структурны недахоп працоўных рук. Таму што, па-першае, дэмаграфія вельмі небяспечная, і дэмаграфічны тренд, я б наогул казаў, гэта такая доўгатэрміновая пагроза нацыянальнай бяспецы. Ну, а па-другое, вялікі адток людзей у 20-23 гадах, ён яшчэ дарабіў гэтую справу. Але вось менавіта з таго, што стагнацыйныя тренды, аб якіх я кажу, яны набываюць моц, і тое, што беларуская эканоміка вось якраз такі ў 25-м годзе ўсё больш адчувальна пачала сутыкацца з тэндэнцыямі зніжэння попыту знешняга, з тым, што вось тыя варункі, у якіх яна існуе, ўсё больш давяць. Я думаю, што вось гэты разрыв паміж самаадчуваннем, спажывецкімі настроямі і эканамічным станам, ён будзе скарачацца. І адпаведна, думаю, што вось якраз такі ў 26-м годзе адбудзецца пэўны пералом у самаадчуваннях людзей, у настроях людзей, і той спажывецкі аптымізм, вось які мы фіксавалі у апытанках апошнія 2 гады, ён паступова пачне знікаць, паступова настрой зменіцца на супрацьлеглы. Калі глянуць на увесь гэты адрэзак часу, апошнія 30 гадоў, і цяпер, што стрымлівае ўсё-такі рост эканомікі? Якія фактары ці фактар, нейкі чыннік, галоўная перашкода? Якая галоўная перашкода для росту беларускай эканомікі? Бо людзі стараюцца, быццам працуюць, там нейкія указы прымаюцца, гэтак далей, а вось яно не атрымліваецца расце так хутка, як хацелася. І да дабрабыту, ўсё яшчэ далёка, сапраўдна. Звесці ўсё да аднаго адзінага фактара я не вазьмуся. Вось калі паспрабаваць так падагульніць, я б сказаў, хутчэй гэта тая серада, тая атмасфера, якая створана праз дамінаванне, праз канцэнтрацыю рэсурсаў у дзяржаўным сектары эканомікі, які больш існуе не дзеля таго, каб падвышаць эфектыўнасць, не дзеля таго, каб развіваць інавацыі, а хутчэй дзеля таго, каб падтрымліваць існы лад рэчаў. І фактычна тыя кампаніі, а Беларусь, па меншай меры до 2020 года магла пахваліцца вельмі моцным прыватным сектарам, яны адчуваюць недахоп гэтых рэсурсаў. То бок, як гэта я коротка часта называю, у 2020 годзе адбыўся
такой клэш паміж дзяржаўным і прыватным сектарам. Прыватнаму сектару дзеля таго, каб развівацца і цягнуць всю беларускую эканоміку, трэба было прабіць гэтую сцяну. Тое, што штучна сканцэнтравана ў дзяржаўным сектары, атрымаць для сябе. Але гэтага не адбылося. Таму в якасці такой шырокай прычыны я б сказаў інстытуцыйнае асяроддзе, якое штучна створана праз празмерныя дзяржаўныя інтэрвенцыі, праз практыку прызначэння чэмпіёнаў, і адпаведна гэта стрымлівае рост. Ну і сюды б я яшчэ дадаў, асабліва калі мы кажам пра апошнія 4-5 гадоў, гэта празмерная, то якую я называю татальная прывязка да расійскай эканомікі, якая фактычна існуе у такім паралельным вымярэнні адносна сусветнай, гэта альтэрнатыўнае нейкае вымярэнне, і беларуская эканоміка, на жаль, все больш прывязваецца, завязваецца на гэты альтэрнатыўны сусвет. Гэта таксама устрымлівае яе ад магчымасці удзелу ў глобальнай канкурэнтнай барацьбе, ад магчымасці развівацца адпаведна. А вось давайте памарым, якой вы бачыце Беларусь праз 10-15 гадоў, калі нічога не зменіцца? Ой, ну это мы не памарым, гэта тады больш сумам, калі нічога не зменіцца, трэба будзе казаць. Ну вось якраз такі у той працы, якую вы ўзгадалі, мы паказваем, што калі нічога не зменіцца, гэта такі паступовы, не хуткі, але фактычна шлях у нейкую прорву. Ну, гэта не азначае, яшчэ раз падкрэслю тое, што вы вельмі важна заўцямілі, тое, што людзі ў параўнанні з учорашнім днём будуць усё роўна жыць лепей. Але праблема ў тым, што ў параўнанні з тым, як яны маглі б жыць і як будзе жыць астатні сусвет, гэта будзе выглядаць горш і горш. Ну, вось фактычна там у 2040 годзе, там 2035-36 годзе, калі мы сёння кажам, што адставанне ад Польшчы яно вось там 35-40% па розных дадзеных, то яно павялічыцца да 50-55%. То бок сярэдні беларус будзе жыць удвое горш, больш бедным будзе, чым сярэдні паляк. І паступова гэты шлях у прорву, ён будзе адчувацца ўсё больш і больш. Гэта не будзе выглядаць як нейкі аднамомантны выбух, штосьці такое. Ну вось давайте я вельмі хутка там прывяду прыклад такі, напэўна, вось не знаю, краіны Албанія ці Аргенціна. Там вось такая стагнацыя адбывалася павольна, і ў нейкі момант людзі бачаць, што яны існуюць у нейкім адсталым сусвеце, што гэта не сучасны свет, і адпаведна вы адчуваеце сябе дзесьці ў хвасце таго свету, дзе вы маглі б быць сярод лідараў. Што, на вашу думку, наступныя 5 гадоў павінна, не ведаю, зрабіць дзейснае кіраўніцтва Беларусі, каб адбыліся адчувальныя пазітыўныя змены, у тым ліку і беларускай эканоміцы? Ну, ведаце, шчыра, я вельмі сумняваюся, што дзейснае кіраўніцтва, па-першае, гэта хоча зрабіць, па-другое, нават калі хоча, што можа. Ну, у сучасных варунках фактычна такім неабходнай умовай я б паставіў адрыў ад Расіі, таму што вось тая прывязка да Расіі, якая сёння існуе, яна сама па сабе абмяжоўвае нейкія магчымасці нармалізацыі, нават калі мы кажам выключна аб эканамічным вымярэнні. Таму вось проста павярнуцца ў іншы бок, гэта тое, што прынцыпова неабходна, але я не веру, на жаль, не ў жаданні, не ў здольнасць цяперашняга рэжыма гэта зрабіць. Ну, а па-другое, змяніць вось тую сістэму, змяніць тую інстытуцыйную сераду, аб якой мы казалі, але зноў жа такі, яны робяць гэта абсалютна мэтанакіравана, таму што гэта дае падмурак для ўлады, для здзяйснення таго палітычнага рэжыму, які існуе. Таму выснова даволі відавочная, на мой погляд, з дзейсным рэжымам, з дзейснай уладай, шансы на тое, што штосьці зменіцца, яны амаль нулявыя. Неяк сумна гэта ўсё прагучала, але сапраўды так выглядае. Як вы думаеце, які, не ведаю, які ўнёсак можа зрабіць вось бізнес, который зараз
шмат беларускага бізнесу ў эміграцыі. Які ўнёсак, не ведаюць, там грунт нейкі залажыць сёння па тыя магчымыя перамены эканамічныя. Што могуць зрабіць бізнесоўцы, которые не ў Беларусі, а па-за Беларусю дзейнічаюць, але любяць Беларусь, памятаюць пра беларусаў, наймаюць беларусаў і, в прынцыпе, развіваюць сусветную частку, мировую частку беларускай эканомікі, міжнародную. Ведаце, мы якраз з калегамі, вось такі ёсць агульны ресурс для сінктэнкаў, банк ідэі, мы якраз там пачалі абмяркоўваць гэтую тэму і звярталіся да шэрагу бізнесоўцаў, і асноўны месседж, які я чую вось ад бізнесоўцаў, якія сёння на эміграцыі дзейнічаюць, што галоўнае, што яны самі бачаць, гэта тое, што назапашваючы досвед, назапашваючы карысныя кампетэнцыі і практыкі, яны, калі сітуацыя ў Беларусі зменіцца, яны могуць закласці падмурак будучых пераўтварэнняў у нацыянальнай эканомікі. Так, яны шчыра вызнаюць, што з вялікай імавернасцю не шмат хто вернецца і цалкам там свае бізнесы перадыслакуе ў Беларусь. Але па меншай меры уключыць Беларусь, і паколькі, як вы трапна заўважаеце, што яны хочуць гэта рабіць, яны любяць краіну, разглядаць яе як месца для інвестыцый, як месца дзеля таго, каб выкарыстоўваць тыя практыкі, тое разуменне, як існуе сучасная эканоміка, яны могуць. Таму для іх, мне падаецца, рэцэпт вельмі просты, па меншай меры захоўваючы сябе, развіваючы сябе, свой чалавечы патэнцыял, яны тым самым захоўваюць чалавечы патэнцыял для Беларусі, і той момант, калі ўсё зменіцца, яны па меншай меры захоўваюць магчымасць, каб вось гэты падмурак існаваў. Дзякую вялізны, гаспадар Зміцер. Так, хочацца верыць у лепшае, як кажуць вернікі, што Христос воскрес, і Беларусь воскрэсне, ты вось Беларусь не мёртвая, Беларусь жывая. Вялізны дзякуй, з намі быў прадстаўнік даследчага цэнтру Бэрок, эканаміст Зміцер Крук. Дзякуй вялізны, са святам, калі вы святкуеце. А мы яшчэ раз нагадаем пра сённяшнія святы, цяпер разам з Ірынай Новік. Наближается вербница, и самый час подумать, як упрыгожыць свае вербачкі пад асвячэнне. Гэта зусім не складана і выглядае, мне здаецца, вельмі прыгожа. На пачатку возьмем, вось я так падрыхтавала, нарэзаныя проста як гармонікам такім жоўтыя і аранжавыя стужачкі. Мы іх згорнем вакол вяршынькі дроціка, і гэта будзе сярэдзіна нашага рамоначка. Паехалі, зусім проста гэта робіцца. Вось такім чынам атрымліваецца ў нас сярэдзінка для рамонка. Вось ён, вось. А потым прыкладна такім самым чынам нарэзаныя белыя пялёстачкі. Вось таксама складзеная гафраваная папера, і вось гэта хутка будзе нашым рамоначкам. Калі рамоначак абгортваем вакол середзінкі, трэба іх так трошачкі яшчэ падзбіраць, вось каб яны былі такімі шчыльнейшымі. Вось так, папера гафраваная, а мы яшчэ больш яе гафруем. Такім вось чынам збіраем, каб вакол сярэдзінкі нашыя добра атрымаліся белыя пялёстачкі. Потым возьмем нітачку і замацуем гэтую канструкцыю. Нітачка ў нас вось яна ляжыць. Хвосцік зараз знойдзем. Хто ён? Нажнічкамі адрэжу сабе адразу. І пераматаю моцненька. Ну, вось такім чынам вы можаце таксама зрабіць больш яркім сваё свята і правесці разам з блізкімі час, пакуль робіце кветкі. Бо я так думаю, не толькі важна асвяціць вярбу, але яшчэ і прысвяціць час сваім блізкім людзям, каб пабыць разам, каб было што потым успомніць. Вось, і будьце здаровыя на ўвесь год. Вярба хай вас б'е, а не я, таму што хутка святы, хутка Вялікдзень, хутка вербная нядзелька, то будьце шчаслівыя і здаровыя.
Дзякую, Ірина, і за парады, і за добрае слово. А ў нас засталося вельмі не шмат часу, таму давайте паглядзім невялічкі анонс серыялу, які можна пабачыць на нашым канале. Часы халоднай вайны. Я чуў яшчэ колькі іншых цікавых рэчаў. Прыкладам пра амерыканскага шпіёна, якога прыбралі ў Празе. Шпіёнская гульня дзвюх выведак – брытанскай і савецкай. Мы страцілі кантакт з ценнем. Адправім нашага чалавека ў Польшчу. Калі ён адчуе хоць якую пагрозу, ён мае адразу з'ехаць. Сакрэты, якія могуць змяніць свет. Яна можа быць пагрозай? Калісьці нас штосьці лучыла. Трэба гэта скончыць. Адзін агент, адна таямніца. І небяспека, што расце. Калі мы не зловім ценя, справу забяруць савецкія таварышы. А арышт гэтага агента – наша галоўная задача. Уся праўда пра аднаго тыпа. Нельга гэта тут трымаць. Я хачу адпомсціць, разумееце? Хачу адпомсціць, як жанчына, вы разумееце? Даражэнькі, вы толькі што пабачылі анонс серыялу «Гульня з ценем». Серыял выходзіць на нашым тэлеканале ў пятніцы. А між іншым, наша святочная праграма амаль скончылася. Каго мы бачым? Але яшчэ ёсць час пачытаць, што вам было цікава і што вас зачапіла. Ведаеце, напрыканцы эфіра ён стаў вельмі чацік футбольным. І такое тлумачэнне. Да, эканамічныя і б'юці размовы натхняюць беларусаў абмяркоўваць футбол. Супер. І самы клёвы каментар. Фанаты МЮ кажуць, Юнайтед у вас крос. Хто ведае, хто разумее, той разумее. Барселона. Так, і пра яе таксама пісалі. Далей, вось цікавы каментар. На Вялікдзень мы свяцілі яшчэ і сала. Абавязкова трэба было з'есці кавалак, каб змеі не кусалі, так казала бабуля. Вось такое У нас капчонка заўсёды была. Дзед рабіў класную капчонку, і свянцілі кавалачак абавязкова. Мы ўчора пыталіся, дарэчы, ці можна свянціць гарэлку, так вось сказалі, што лепш віно. Мы потом у нас был великий спис, что можно связать виски, там, ну, не задали питание, короче. Далей, такая, до речі, заувага слушная, а яшчэ не хапае выходнага на другі дзень свята. Да, в Беларусі гэтага вельмі бракуе. Так, насамрэч. І, да, в суседніх краінах ёсць выходныя. Да, бо, ну, там шмат хто едзе да сваіх сваякоў. Трэба ж вярнуцца. І трэба адразу... Я памятаю часы, калі былі выходныя на другі дзень Вялікага дня. Было такое, так, сапраўды. І яшчэ такая заувага, яшчэ соль заўсёды была ў кошыку, і я таксама памятаю, што так было. Соль, яйкі, булка, мяса нейкае. Да, гэта была самая смачная ежа пасля таго, як... Хлеб нейкі чорны заўсёды мама яшчэ таксама насіла ў касцёл, я не ведаю. Так, што яшчэ тут пісалі? О, самы мой любімы каментар, зараз вам пачытаю. Падсудны, навошта вы збілі вашу цёшчу вербным дручком? Спадар суддзя. Не я б'ю, вярба б'е, поўнасцю апраўданы. Блин, гэта і вось мой тата заўсёды казаў. Не ведаю, що пра цёшчу анекдота, не пра маю цёшчу. Мяне найлепшая цёшча в сэрцы кіе. О, і яшчэ цікавы каментар. Калі цукар і яйкі яшчэ крыху падаражэюць, іх можна будзе дарыць на вяселле. Вось была тэма вяселля, і там было столькі, ведаеце, кросовераў з... Сколько нам кілаграм цукру і яек падарылі? Ну да. Але ўсё ж таки трэба, напэўна, грошы дарыць, мне здаецца. Вось вам яшчэ прывітанне з чату. Вядучы падобны на актора Філіпа Сеймура Хофмана. Я паглядзеў, супраўды вельмі падобны. Гэта я і ёсць. Просто вы не ведалі. Белсат наняў Сеймура Хофмана. І давайте яшчэ адзін футбольны такі камент. Ну, там пачалі пісаць, ну як так, у нас сёння святочны выпуск, чаму пішуць людзі пра футбол? Футбол заўсёды свята. Ну, так, гэта таксама, але пішуць, Хрыстос у футбол не граў. І адказ на гэты каментар, гэта вы гульню Мессі не бачылі, скажуць фанаты Барселоны. З іншага боку, была нармальная футбольная каманда. 12 чалавек, плюс ён 13 і запасныя нават былі. Поэтому мог бы гуляць. Ну што, вы глядзелі раніцу з Белсатам, даражэнькі. Ставце падабайкі, нам гэта вельмі важна. Ставце, цісніце званочкі, каб наступныя нашы выпускі не прапусціць. І яшчэ раз скажам, Христос у вас крос. Сапраўды, у вас крос. Добрага дня вам усім. Да побачення. Заставайтеся з нами. Любім вас. Усё, што мы робім, каб у вас було хороший настрой. І немає різниці при цій ріці, що відбивають твої зіниці, твої виливці, тінь на твоєму лиці. Наприкінці не буде різниці.
різниці не матиме значення жодне з очей, і мовчання нічне не матиме значення, освячена кожна з твоїх речей. До побачення, ніжна моя, до побачення. Немає різниці при цій ріці, що відбивають твої зіниці, твої вилиці, тінь на твоєму лиці. Наприкінці не буде різниці, не матиме значення жодне з очей, і мовчання нічне не матиме значення, освячена кожна з твоїх речей. До побачення, ніжна моя, до побачення. Тихо так, наче падає сніг, тьмяно зникаючи між небесами, лишається світло з усіх утіх, і небо наповнюється голосами, і палає вогонь для усіх, хто пішов. Звістка здається такою гіркою, місце прощання болюче, як шоу, ніби стоїш над нічною рікою, і немає різниці при цій ріці, що відбивають твої зіниці, твої вилиці, тінь на твоєму лиці. Наприкінці не буде різниці, не матиме значення жодне з очей, і мовчання нічне не матиме значення, освячена кожна з твоїх речей. До побачення, ніжна моя, до побачення. Так починається рік, наче хтось переписує ріки, кожна з прописаних нами доріг тьмою лягатиме на повіки. Світло так, наче палять вогні, і течія вигорає зі споду. Все відчитається на глибині, і ступаєш у відданість ніби у воду. І немає різниці при цій ріці, що відбивають твої зіниці, твої вилиці, тінь на твоєму лиці. Наприкінці не буде різниці, не матиме значення жодне з очей, і мовчання нічне не матиме значення, освячена кожна з твоїх речей. До побачення, ніжна моя, до побачення. Сёння на Белсаце. А 19-й паводле Менску запрашаем на падсумаванне падзеяў тыдня ў студыі Белсат у жывым эфіры. А 20:05 анімаванае шоу Белсату «Жесточайший мульт», герой якога